Касцюкоўшчына, прыгожы куточак роднай Беларусі, багаты маляўнічымі краявідамі і цудоўнымі таленавітымі людзьмі. Наша маленькая радзіма дала жыццё многім вядомым і любімым чытачамі, пісьменнікам і паэтам. Асобкам сярод іх стаіць імя майстра вострага пяра, паэта-гумарыста Сямёна Пацёмкіна. Нарадзіўся Сямён Ігнатавіч Пацёмкін 2 лютага 1916 года у вёсцы Малы Хоцімск Касцюковіцкага раёна у шматдзетнай сялянскай сям'і. Бацькі хлопчыка, Ігнат Карнеевіч і Ірына Фёдораўна, простыя вясковыя жыхары, вырасцілі 12 дзяцей. Сямён сярод іх быў трэцім. Жылі небагата. У 1923 годзе у выніку новай эканамічнай палітыкі з'явілася магчымасць атрымаць асабісты надзел зямлі. Таму сям'я пераязджае на новае месца жыхарства, недалёка ад роднай вёскі. Разам з іншымі перасяленцамі яны будуюць новы пасёлак пад назвай Ленінскі. Дзяцінства і юнацтва Сямёна прайшло ў прыгожым і вельмі маляўнічым куточку роднай зямлі. Вялікія лясы, векавыя бары, заліўныя лугі, прыгажуня бесіць. Усё гэта ўздзейнічала на станаўленне асобы і светапогляду падлетка. Добрым прыкладам для пераймання быў бацька Іван Карнеевіч, адважны воін, які прайшоў усю Першую сусветную вайну. Быў ён добрым гаспадаром, руплівым і працавітым. Дзяцей і ўнукаў сваіх навучыў любіць радзіму, жыць і працаваць на зямлі. А яшчэ быў дзед Карней, чалавек цікавы, які атрымаў добрае выхаванне і адукацыю. Іншым часам маленькі Сямён хадзіў з бацькам да дзеда ў госці і вельмі любіў слухаць яго аповеды пра жыццё. Дзед заўсёды распавядаў шмат цікавага і нямала паўплываў на адносіны хлопчыка да навучання. Школьнае жыццё малога пачалося з пачатковай школы ў роднай вёсцы Малы Хоцімск. Потым была школа ў Саматывічах, дзе ён вучыўся ў адзін час з будучым народным паэтам БССР Аркадзем Куляшовым. У 1934 годзе юнак закончыў навучанне ў Саматывіцкай сярэдняй школе і паступіў у Беларускі дзяржаўны педагагічны інстытут імя Максіма Горкага ў Мінску на факультэт мовы і літаратуры. Паспяхова скончыў навучанне ў 1938 годзе і быў накіраваны выкладчыкам беларускай мовы і літаратуры ў Высачанскае дашкольнае вучылішча, аднак доўга працаваць там не давялося. Праз год у лістападзе 1939 юнак быў прызваны на вайсковую службу, якая праходзіла недалёка ад горада Ялта. Іншы клімат і балоцістая мясцовасць паспрыялі з'яўленню распаўсюджанай тут хваробы – малярыі. Праз некаторы час Сямёна Пацёмкіна адпраўляюць у шпіталь ва ўкраінскі горад Ізюм, дзе і застае яго вялікая айчынная вайна. Эвакуіраваць шпіталь не паспявалі, і таму ўсім, хто мог ісці самастойна, выдалі медыцынскія даведкі і адправілі дадому. З Ізюму Сямён пешшу прыйшоў дамоў. Увесь час акупацыі хлопец правёў у бацькоўскім доме. Пасля вызвалення раёна ад нямецкіх захопнікаў некалькі месяцаў працаваў дырэктарам Хоцімскай няпоўнай сярэдняй школы, але ўзімку 1944 года Сямёна Ігнатавіча зноў прызываюць на вайсковую службу, дзе ён змагаецца з ворагам у складзе 1022 стралковага палка 269 стралковай дывізіі. Баявыя заслугі радавога Сямёна Пацёмкіна былі адзначаны ордэнам айчыннай вайны другой ступені і медалямі за адвагу і за ўзяцце Берліна.
Вайна для яго скончылася ў маі 1945 года ў Берліне, і праз некалькі месяцаў Сямён Ігнатавіч нарэшце прыехаў дадому. Пасля заканчэння вайны Сямён Пацёмкін вяртаецца да сваёй прафесіі. З 1946 па 1958 гады працуе дырэктарам Хоцімскай, а затым Макранскай няпоўных сярэдніх школ. Менавіта ў Макранскай школе ён сустракае сваю будучую жонку, Варвару Барысаўну Патапенка, якая працуе настаўніцай пачатковых класаў. Амаль паўстагоддзя пражывуць яны разам, выгадуюць 3 дзетак, дачку Іну, 2 сыноў, Міхаіла і Аляксандра. Каля года давялося працаваць старшынёй калгаса «Звязда» Макранскага сельскага савета Касцюковіцкага раёна. Але Сямён Ігнатавіч зноў вяртаецца ў школу, дзе ўсё астатняе жыццё выкладае родную мову і нямецкую, якую добра ведаў яшчэ з інстытута. Пазней давялося стаць журналістам, карэспандэнтам-арганізатарам і першым рэдактарам раённага радыёвяшчання. Гэтай працай ён аддаў больш 10 гадоў свайго жыцця. Дарэчы, вынікам яго працы ў журналістыцы было прыняцце Сямёна Пацёмкіна ў члены Саюза журналістаў СССР. Аднак у памяці землякоў Сямён Ігнатавіч застаўся найперш як паэт, аўтар лірычных вершаў і шматлікіх сатырычных і гумарыстычных твораў, пры дапамозе якіх на працягу многіх дзесяцігоддзяў вёў сапраўдную барацьбу з негатыўнымі з'явамі ў нашым жыцці. Невядома, калі з'явіўся першы верш паэта і калі ён пачаў друкавацца. Але сам Сямён Ігнатавіч успамінаў, што падчас вучобы ў інстытуце чытаў свае вершы на студэнцкіх вечарынах, і сябры іншым разам узгадвалі, што ўжо недзе іх чулі. Магчыма, у той час пачынаючы паэт усё ж такі друкаваўся. Судзіць аб творчасці паэта мы можам толькі па творах, якія дайшлі да нас. Творчая спадчына Сямёна Пацёмкіна дзеліцца на 2 няроўныя часткі. Адна з іх, меншая, лірычныя вершы на розныя тэмы. Пэўная частка вершаў прысвечана роднай зямлі, яе прыгажосці і яе гісторыі, неадрыўнай ад нашага асабістага лёсу. Сямён Ігнатавіч не мог не прысвяціць вершы сваёй радзіме, той вёсачцы, дзе ён нарадзіўся, дзе прайшло яго дзяцінства. Куток мой родны, каля рэчкі вёска, дзе я пачаў дары жыцця збіраць. Мая зямля — бацькоўская палоска, дзе навучыўся я сахой араць. Аколіца за вёскаю Дуброва і за ракою Салавіны гай. І гэта ўсё жыцця першааснова майго маленства, незабыўны край. Адна з важных тэм у творчасці паэта – тэма вайны, праз якую давялося прайсці асабіста. Разам з Сямёнам Ігнатавічам радзіму абаранялі і 2 яго браты. Адзін з іх загінуў на фронце. Усё пабачанае і перажытае падчас ваеннага ліхалецця і лягло ў аснову ваенных вершаў паэта. А ён застаўся вечна малады. Даўно заціх пякельны шквал вайны, а не забылі дома пра салдата. Старэнькай маці часта сняцца сны, што ён жывы і вернецца да хаты. Жывы, памерці ён не мог, яна ж яго для шчасця ўзгадавала. Чаго, сынок, не ступіць на парог, каб маці да грудзей тваіх прыпала? Чаго хоць вестачку не шлеш ты мне? Ваенкамат даўно прыслаў паперу, але я страшным словам ты, сыночек, родны мой, не веру. У 1986 годзе, пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС, вёска Сямёна Ігнатавіча апынулася ў зоне смяротнага забруджвання. Жыхары былі выселены, вёска пахавана.
А бацькоўскім доме напамінаюць толькі бярозы, якія некалі пасадзілі самі, старая ліпа, груша каля дарогі. Боль па страчаным родным кутку падштурхнула паэта да напісання вершаў на гэту тэму. На даўнім селішчы. Вось тут быў двор, а тут крыніца. Сады квітнелі тут і там. Прыйшоў сюды я пакланіцца палеткам родным і лясам, і ўсё мінулае паўстала у памяці, як свежы след. Земля, што нас узгадавала, прымі, сыноўні мой прывет, нястомны жаўранак ліры тут услаўляў сялянскі лёс. Свае вусы ячмень дабыру, звенеў званочкамі авёс. Купацца мы ішлі бывала, уплынь чысцюткае ракі. Да зараз бесіць мелкай стала, яе забылі рыбакі. Дзяцінства час і час юнацтва мінулі, як шчаслівы дзень. Ішла натхнёная тут праца, жыцця крынічны біў струмень. Я праз гады прыпомніць мушу, красуню, што вясной цвіла, густую велічную грушу яна стыляла, красіла. Тушыны дом, на ёй буслянку, здаецца, зараз бачу сноў. Бусліны клёкот чую зранку і прывітальны спеў шпакоў. Калі ж апошні клін птушыны знікаў з вачэй, канчаўся лёд, спяшалі дзеці ў журавіны на зыбкі мух сваіх балот. Дзяцінства кут, гаі, палоскі нашоў душы між даўніх ран. Нема тут нас, няма і вёскі. Ды што за вёска без сялян? Тэматыка і праблематыка вершаў Семёна Ігнатавіча разнастайная. І ўсё ж большую частку яго творчасці складаюць сатырычныя вершы, байкі, гумарэскі і жарты. Ён лічыў, што ва ўмелых руках гумар і сатыра выдатны сродак барацьбы за маральнае здароўе народа. Сам паэт аб гэтым казаў так. Гумар – гэта здароўе чалавека, здароўе народа. Ён жа і зброя, таму карыстацца ім трэба умела. Як сапраўдны баец, бескампрамісна і настойліва змагаўся паэт-гумарыст з людскімі недахопамі, усім нанасным, аджыўшым і дрэнным. Пад яго вострае пяро трапілі гультаі і хабарнікі, прагульшчыкі і хапугі, носьбіты мяшчанскай маралі і ашуканцы, п'яніцы і раскрадальнікі дзяржаўнай маёмасці. Размова у Касцяковіцкім доме культуры. Увечары нібы рака усе плывуць у РДК. І я, падхоплены патокам, забыўшы свой былы маршрут, таксама аказаўся тут, каб на культуру кінуць вокам. Яшчэ ля самага ўваходу заўважыў я, як шмат народу. І размаўляю сам з сабою. Навошта ўсе, хто малады, за рукі ўзяўшыся падвое, хістаюцца туды-сюды. І ходзяць крыва, ходзяць прама і выгінаюцца таксама, як вецер гне кусты каліны, нібы хто іх кальнуў у спіну. Мне захацелася смяяцца. Каму іх вучаць пакланяцца? Суседку ціха запытаў. Скажыце, можа, я адстаў? Не разумею навізны? Чым тут займаюцца яны? Адсталі вы, жыхар вясковы, танцуе тут назвычай новы. Таму згінаюцца, як гусі, трасуць нагой і раз, і другі. А хто той у вас дзівак? Шырокі апрануў пінжак, надзеў штаны кароткавузкія, прыдбаў паводзіны французскія. Сынок якога дыпламата? Не, гэта ж Петька з камбіната. Я ад падобнае культуры пайшоў суровы і пануры. А
Авсей і зялёны змей. Мы ад прыроды маем розум, каб па жыцці ісці цвяроза. Ды часам нам хаду падзей, а змрочвае зялёны змей. Пра гэта выпадкі вядомы. Вось даўні ваш і мой знаёмы. Мы назовём яго Авсеем. Пасябраваў з зялёным змеем. Лілася змеева гаворка. Пітво спачатку будзе горка. Пасля мяне, Авсей, паслухай, не адвядзеш цябе за вуха. Авсей да выпівак прывык і стаў няўдалы працаўнік. У хаце завялася голь. Усё пайшло на алкаголь. Але зірніце, прэч мучэння, Авсей паехаў на лячэнне. А потым, нават без прынукі, сябе як след узяў у рукі. Мы памагчы ідём Авсею, каб наступіць на горла змею. Свае сатырычныя творы Сямён Ігнатавіч заўсёды пісаў на злобу дня. Ён імкнуўся палепшыць маральнасць грамадства ў цэлым, таму высмейваў не толькі недахопы асобных людзей, але і негатыўныя з'явы ў грамадскім жыцці. Усё часцей пад прыцэлам яго сатырычных стрэл аказваліся небаракі начальнікі і гора-кіраўнікі, бюракраты і падхалімы, аўральшчыкі, прыстасаванцы і іншыя антыподы нашага грамадства. Краснамоўны загадчык. На ферме, дзе жылі цяляткі, заўважыла начальства беспарадкі. Загадчык быў давольна краснамоўны. Ёсць непарадкі, безумоўна. Але прымаем меры. Паправім дах, вароты, дзверы. І не далей, як у нядзелю, саломка будзе тут пасцель. А што датычыцца карму, я абяцаю удвоіць норму. Так гаварыў загадчык фермы. Ну, зажывём цяпер, сказаў бычок падласы. А тым часам начальства спакойна адбыло. Справы пашлі па-ранейшаму. Тады зазначыў зноў бычок падласы. Загадчык нездарма з вусамі. Перед начальством лісцем стелецца, а перед нами не мочить, не телится. Жонка подвела. Наш старшыня ў захапленні так гаварыў на пасяджэнне. Вось ты скажы, Іван Петроў, чаму адстаў сваёй брыгадай? Ты ў заняпад яе прывёў, няма ні складу ў ёй, ні ладу. Цярпець далей не можа так. Пішы на спісні ўсіх адпетых. Калі хто там гультай, лайдак, мятлой з калхозай за гэта. Тут брыгадзір пад самы нос адразу спіс яму прынёс. І старшыня замоўк, ні слова, бо там запісана была таксама жонка старшынёва. З рук выпала ў яго мятла. Што зробіш? Жонка падвела. Злабадзённыя і вострыя байкі, гумарэскі, вершы і дасціпныя жарты Сямёна Пацёмкіна багата публікаваліся ў абласных і сталічных выданнях, газетах «Магілёўская праўда», «Літаратура і мастацтва» і іншых, а таксама ў калектыўных зборніках выдавецтва «Мастацкая літаратура». Сямён Пацёмкін – сапраўдны аўтар-ветэран часопіса сатыры і гумару «Вожык». На старонках «Вожыка» друкавалася шмат яго твораў, а ў бібліятэцы часопіса выйшла 3 невялікіх сатырычных зборнікі «Прэч з дарогі», «Перасветы» і «Ахвяры смеху». Але прэм'ерныя публікацыі твораў Сямёна Ігнатавіча заўсёды з'яўляліся на літаратурнай старонцы раённай газеты «Сцяг камунізму», дзе час ад часу друкаваліся ўдзельнікі літаратурнага аб'яднання «Пры бяседзе», якое дзейнічала пры газеце. Дарэчы, доўгі час гэтым літаратурным аб'яднаннем кіраваў сам Сямён Ігнатавіч Пацёмкін. На пасяджэннях «Пры бяседзе»
чыталі творы вядомых пісьменнікаў, разбіралі вершы першапачаткоўцаў. Актыўныя члены літаб'яднання Міхась губернатараў, Леў Белянінаў, Канстанцін Шматкоў, Яўгенія Стасьева, Мікола Мельнікаў і іншыя паэты сёння вядомы не толькі на маленькай радзіме, але і па-за яе межамі. Сярод удзельнікаў правабяседдзя быў і наш слынны зямляк, паэт Алесь Пісьмянкоў. Пазней паэт узгадваў, што Сямён Ігнатавіч меў добрую памяць, мог без канца цытаваць класікаў, умеў сябраваць і сустракаць гасцей. Сямён Пацёмкін быў знаёмы з вядомымі беларускімі паэтамі-пісьменнікамі, нашымі землякамі, і нямала цікавага мог расказаць. Заўсёды ахвотна даваў парады, дапамагаў пачынаючым літаратарам. Яшчэ ў юнацтве лёс звёў Сямёна Пацёмкіна з Аркадзем Куляшовым і Юліем Таубіным. Шчырае сяброўства было з Аляксеем Пысінам, а Івана Чыгрынава, калі той быў яшчэ школьнікам, Сямён Ігнатавіч вазіў у Магілёўны абласны семінар маладых літаратараў. Менавіта ад Пацёмкіна я пачуў пра нашага земляка, паэта-мігранта Масея Сяднёва. Натуральна, што ўсё гэта мяне ўражвала, і я надзвычай высока цаніў яго думку і быў удзячны за прыязнасць і гасціннасць. Падчас работы ў рэдакцыі раённай газеты Сямён Ігнатавіч даў многім пачынаючым літаратарам пуцёўку ў творчае жыццё. Адкрыў прыхільнікам паэзіі шмат новых імёнаў, многа працаваў і сам. Ён быў вельмі папулярным чалавекам у раёне. Яго байкі і гумарэскі любілі і ведалі многія землякі. Аднак сярод твораў паэта былі не толькі сатырычныя. З-пад яго пера выйшлі апавяданні і вершы пра родны касцюковіцкі край. На працягу жыцця вершаваныя творы Сямёна Ігнатавіча друкаваліся ў розных шматаўтарскіх паэтычных зборніках. Яго вершы ўвайшлі ў зборнік «Галасы Прыдняпроўя», «Магілёўшчына літаратурная». У апошнія гады творы з'явіліся ў зборніку вершаў паэтаў Касцюкоўшчыны, «Крыніцы душы» і ў 4 створаных працаўнікамі раённай бібліятэкі зборніках, аб родных мясцінах, байкі Сямёна Пацёмкіна, сатыра ў прозе, з гумарам па жыцці. Сямён Ігнатавіч Пацёмкін доўгі час сябраваў з супрацоўнікамі раённага дома культуры. Тут некаторыя з яго вершаў былі пакладзены на музыку. Многія з іх доўгі час з задавальненнем выконвалі розныя самадзейныя і прафесійныя калектывы. А непараўнальны касцюковіцкі вальс на словы Сямёна Ігнатавіча стаў своеасаблівым неафіцыйным гімнам горада і нават зараз з'яўляецца візітнай карткай нашых самадзейных артыстаў. Гучыць у парку музыка да поўначы, у хвалях танцаў тоне ціхі парк. Сустрэў юнак
як самы лепшы гость на ўсё жыццё. Сустрэча ім запомніцца, жыць будзе вечна, в сэрцах маладосць. Сямён Ігнатавіч пражыў доўгае і цікавае жыццё. Знайшоў сярод землякоў немала таленавітай моладзі і паказаў ім дарогу ў вялікую літаратуру. Амаль да самага апошняга дня пісаў сам. Былі яшчэ творчыя планы і задумы, але 27 мая 1993 года Сямёна Ігнатавіча Пацёмкіна не стала. Таленавітыя людзі падобны на зоркі. Калі зорка знікае, мы яшчэ доўга-доўга бачым яе свет. Сямён Ігнатавіч Пацёмкін пакінуў нас. Аднак нам, яго землякам, засталася літаратурная спадчына паэта, свет яго асобы, пакінуты ў кожным радку цікавых сатырычных твораў, душэўных лірычных вершаў і прыгожых песень, прысвечаных роднай зямлі, зямлі, якую ён так любіў.